У ім'я Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. Дорогие браты и сестры, сегодня Святый Костел католицкий вспоминает святого Францишка Асійського. Подчас этой святой мши молимся Григоріанскую святую мшу за померлого Владимира. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты, тому прошу найсвятейшую завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наша. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ойче убогих, Ты святому Францишку дал ласку с покорою жить у бедности, и так стать подобным до Твоего Сына, учени, как мы по прикладу святого наследовали Христа, и у любови и радости поеднались с Тобою, прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и володарицу едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Амен. Сідайте. Читання послання святого апостола Павла до Галатов. Браты, няхай я не буду хвалиться ничим, акрамя крыжа нашего Пана Иисуса Христа, праз якого свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо ні образання нічого не значить, ні відсутність образання, але тільки нове створення. І над усіми, хто буде поступати паводле гэтага правила, спокой і милосердність, а так само над Ізраїлем Божим. Урэшце, няхай ніхто не абцяжаруе мяне, бо я ношу на теле своим раны Иисуса. Ласка наша Пана Иисуса Христа с Духом вашим, браты. Амин. Это Слово Божие. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Сказаў я Пану, Ты мой Пан. Пан частка спадчыны маёй і келіха майго. Ён лёс мой трымае. Ты, Пане, частка спадчыны. Благословлю Пана, які дае мне параду, бо і ноччу вучыць мяне маё сэрца. Пана я маю заўсёды перад вачыма. Ён праваруч мяне, і я не пахіснуся. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою. Вечнае шчасце праваруч Цябе. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный Ты, Ойче, Пан неба и земли, что таямницу владарства Ты открыл детям. Пан с вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час, отказываючи, Єсус сказав: «Прославляю Тебе, Ойче, Пан неба и земли, что Ты сховал гэта от мудрых и разумных и открыл гэта детям. Так, Ойче, бо такая была Твоя добрая воля. Усё перададзена мне Айцом моим, и никто не ведая Сына апроч Айца, и никто не ведая Айца апроч Сына, и того, кому Сын захоча открыть. Придите до меня все спрацаванные и обтяжарные, я супокою вас. Возьмите ярмо мое на себе и навучитеся от меня, бо я тихий и покорный сердцем, и знойдете спокой для душаў ваших.
бо ярмо маё любае і цяжар мой лёгкі. Гэта слова Пана. Хвала. Сядьте на хвилину, дорогие браты и сестры, глядячи на образ святого Францішка, якого сьогодні ми вспоминаємо, на образ чоловіка, який присвятив своє життя на служення Богу, і не тільки Богу, але як об'явлення йому колись було сказано, пан Єсус, Францішак, ти обновиш костел мой. Этот чоловік дав новий динамізм у житті костела, у житті християнства, бо християнство, як ви ведаєте, має свої такі періоди узльоту, періоди падіння. Ну, як і життя чоловіка, так само і віра чоловіцтва має свої висоти, свої низькі частки. Коли ми глядимо на развіццё хрысціянства ад Езуса Хрыста, мы бачым, што было некалькі стагоддзяў і пераследаванняў, але вера развівалася і памнажалася. Былі людзі, якія сведчылі веры, былі людзі, якія дзеля веры гатовыя былі на ўсё, але прыйшла свабода, і тут хрысціянства прыйшло ў занепад. Поэтому, як і чалавеку, заўсёды патрэбна такая унутраная дысцыпліна і цялесная, таксама і веры павінна быць унутраная дысцыпліна духоўная. То есть мы можам карыстацца нейкімі дарамі гэтага света, але мы ведаем вельмі добра, што гэты свет і усякія дабрабыт гэтага свету абцяжарвае душу. Вельмі цяжка чалавеку, які, можам сказаць, нават у сэнсе такім сыты, маліцца. Гэта практычна немагчымае, і нават рэкамендуюць заўсёды гавораць пра пост, што такое пост, чаму пост ёсць у хрысціянстве. Нават рэкамендуюць, калі ты стараешся чытаць Святое Пісанне, то таксама павінна быць некае ўстрыманне ў ежы чалавека. Рэкамендуюць ніколі не сыходзіць ад стала, пераеўшы, як бы такую трошачкі, як гавораць, адыходзіць як бы прогалаць, што мог бы яшчэ, то есть не сытым, для того, каб і у молитва была потом, для того, каб потом нават мог чытаць Божае Слово. Гэта рэкамендуюць і айцы пустыні. Вы можете сказаць, што вось яны жылі ў пустыні. Не, так, яны жылі ў пустыні, але яны не былі, як святы Францішак, людзьмі часамі, у многіх разоў беднымі людзьмі, але яны прынялі такі стыль жыцця для Слова Божага, прынялі такі стыль жыцця для таго, каб спавядаць сваю веру. І мы ў сённяшнім свеце, мы, можа, так часамі неяк аскезу гэтую адкідаем. Сённяшні чалавек захвочваюць людзей, вось што там недоўгія малітвы трэба, недоўгае там яднанне з Богам, а часу няма. Трэба часу прысвяціць больш гэтаму свету, трэба часу прысвяціць больш сабе і так далей. Вось што ты там на тых малітвах. Дарагія, мы ведаем вельмі добра, што калі час прысвячаем Богу, Бог нам дасць часу. Бог нам дасць столькі часу, што будзе нам пад дастаткам на ўсё. І Бог нас будзе благаславіць. І тое, што мы будзем рабіць без Бога часамі цэлымі днямі, то з Богам мы за полчаса можам усё зрабіць, як кажуць, і быць усё ў парадку. Поэтому, дарагія браты і сёстры, мы павінны разумець і слухаць Святое Пісанне, што Святое Пісанне нам, што Святое Пісанне нам гаворыць. Кажа Христос: прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя, абцяжараныя, я вас супакою. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых. Знойдзеце спакой. Нам выдаецца часамі, што Слово Божае
настолько тяжкое, что вера настолько складаная и тяжкая, что невозможно поднять. Але калі толькі мы пробуем, і пусть учора наша парафія, некаторыя попробовали прийти на святую гадзіну, выдавалася, што гэта по-рознаму чалавекі, як я нават так думаў, гэта як я выстаю на коленях целую гадзіну, у мяне баліць спина, а у мяне баліць нога, а там яшчэ нешта баліць, гэта мне прыйдзецца стаяць на коленях, ай-яй-яй, як шкада цела было, а нічога страшнага. Выстаяў чалавек, і нават многа так высілкаў не трэба было, каб пастаяць, каб прамаліцца, але якое задавальненне было, і мог бы яшчэ стаяць, і кажуць, гадзіна прайшла, і яшчэ мог бы маліцца. То есть д'ябал зробіць усё магчымае, гэты свет усё магчымае, немагчымае, каб мы клапаціліся пра сваё цела, каб мы толькі перажывалі пра тое, ай-яй, як жа ж будзе нашаму целу, ці будзе нашаму целу добра, ці гэтак. То есть у клопаты ўвядзе заўсёды гэты свет вядзе нас у клопаты, каб мы толькі адышлі ад клопатаў духоўных, у клопаты матэрыяльныя ўвядзе, а як я буду жыць, а што са мною будзе, а дзе ж там будзе, а як там будзе. Трэба неяк глянуць троху на духоўную частку нашага жыцця, а пан Бог пытанне вырашыць, хоць часамі цяжка вырашаюцца гэтыя пытанні, але даверыцца часамі, даверыцца Божаму Слову, хоць і цяжка, але даверыцца, і нікому лёгка нема. Аднаму у іншым выпадку цяжка, па іншаму шляху цяжкасці, другому па іншаму, трэцяму яшчэ па іншаму. У нікога адзінакавых клопатаў у гэтым жыцці нема. Ні адзін чалавек не мае клопатаў адзінакавых адзін у адзін. Кожны, як мы маем усе, як кажуць, розныя пальцы, адпечаткі пальцаў, ці розныя нашыя там дзесьці часткі такія, па якіх нас даследуюць, што гэта той ці іншы чалавек. Таксама і клопаты, таксама і спакусы гэтага света. Кожны чалавек мае свае абсалютна. І не будзем гаварыць, што адзін больш мае, другі менш мае. Ты маеш такія, гэты мае такія, трэці мае такія, чацвёрты мае такія. І кожны перажывае гэтыя клопаты па-свойму. Бачым, няхай вобраз святога Францішка, які дапамагае многім людзям зразумець сэнс Евангелія Езуса Хрыста, дапаможа нам таксама гэта лепей і глыбей зразумець. Амен. Про заступніцтва святого Францішка Асійскага ўзнесём да Бога ў даверлівай малітве нашыя просьбы. Молімся за святога Айца і ўсіх біскупаў, каб яны сваім прыкладам сведчылі пра любоў Хрыста, добрага пастыря. Цябе просім. Молімся за ордэн святого Францішка, каб члены яго супольнасці давалі свету прыклад евангельскай любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх, хто выбраў шлях кансекраванага жыцця, каб яны з радасцю ішлі шляхам евангельскіх парадаў. Цябе просім. Молімся за ўсіх людзей, каб па прыкладзе святога Францішка яны беражліва адносіліся да прыроды. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы спадзяваліся на Божы провід і з радасцю служылі Хрысту. Цябе просім. Просім Бога Всемагутнага за памерлага Владзіміра. Цябе просім. Прашу Бога Всемагутнага таксама святло Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. Малю Божага благаславення ў штодзённасці і апекі Божай для ўсіх нашых ахвярадаўцаў, для іх штодзённага жыцця і для іх духоўнага жыцця. Цябе просім. І няхай Пан Бог благаслаўляе людзей церпячых, несправядлівасці, несправядліва асуджаных, людзей, якія церпяць з паводу стыхійных бедстваў розных. Няхай Бог благаслаўляе іх і дасць ім сілы і моц вытрываць усё, што ім дае, кажуць, жыццё штодзённасць. Цябе просім.
Божа, выслухай наши молитвы и учини, каб мы, умацаваныя прыкладам и заслугами святого Францишка Осискага, были верные отрыманным ласкам и постоянно поглубляли нашу веру. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Сідайте. Складаючи Тебе ахвярные дары, просим Тебе, Пане, каб Ты подрыхтовал наше сердце до годного уделу таямницы крыжа, якую так моцно полюбил святый Францишек, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. Угору серцем. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адорваеш свой касцёл, новаю моцю і даеш нам доказы сваей любові. Прыклад святых заахвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благословленный той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Христе, Сына Бога жывого, змілуйся надо мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры.
Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе, покорно молим Тебе, как у всех нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его у любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, щоб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки и вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії пристя збавцы нашего Иисуса Христа, бо Твое владарство и моц и хвала навек. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вічні. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами і з духом. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим Його, досягнути життя вічного. Баранку Божий. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Тело Христа нехай заховає мені життя. Благословленные Боги Духом, бо их есть владарство небесное.
Няня. Боже наш Отче, праздносвятейший сакрамент, який мы приняли, запали в наших сердцах огонь Твоей любови. Учини, как мы, наследуючи доброню и апостольскую отданость святого Франтишка, служили справе избавления всего свету праз Христа Пана нашего. Амин. Святый Архангеле Михаиле, Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Она и свять. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Веру в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, в Иисуса Христа, Сына Его, единого Пана нашего, який був зачат от Духа Святого,
Нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зышоў да тхлані на трэці дзень уваскрос з памерлых. Узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага. Адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź wладарство Twoje, будь воля Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. O Maryja, bez grzechu pierworodnego zaczętym. O mój Jezu, probacz. Таємниці болесные, молитва Иисуса в саде оливным. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жінками, і благословлений плод улодня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленая ти поміж жінками, і благословлений плод улодня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленая ти поміж жінками, і благословлений плод улодня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленая ти поміж жінками, і благословлений плод улодня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленая ти поміж жінками, і благословлений плод улодня Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марія, без граху першородного зачатая, о мой Єзу, Бичування Єзуса, Ойче наш. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин.
Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Боже, змилуйся надо мною. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, и на веки вечные. Амен. Молись за нас, то у Тебе поратунку шукаем. Таємниця укоронования Иисуса тернием. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти поміж жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти поміж жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марія, без граху першородного зачатая, о мой Єзу, Єзус несе криш на гору Кальварийскую, Ойче наш. Хлеба нашего штодзённого дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь.
jak była z pradwieku, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукаем. Таємниця укрыжавання і смерть Пана Езуса. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź wладарstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. O Maryja, bez grzechu pierworodnego zaczętая, o mój Jezu, Kyrie eleison, Chryste, poczuj nas.
Ojcze z nieba Bożem, Synie Odkupiciel światu Bożem, Duchu Święty Bożem, Świętая Trójca Jedyny Bożem, Świętая Maryja, Świętая Bogorodica, Świętая Panna nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie miłosierności, Macie łaski Bożej, Macie nadziei, Macie Preczystая, Macie Беззаганная, Macie Непорушная, Macie Niewinная, Macie Najmilejsza, Macie Najcudowniejsza, Macie Dobrej Rady, Macie Stworителя, Macie Zbawiciela, Panna Najmudrzejsza, Panna Chwalygodna, Panna Прославленная, Panna Могутная, Panna Łaskawa, Panna Wierna, Lustra Sprawiedliwości, Stolica Mądrości, Przyczyna naszej radości, Świętynia Duchowna, Świętynia Chwalebna, Świętynia Sławna Pobożności, Róża Mistyczna, Wieża Dawidowa, Wieża z kości слоновой, Złoty Domie, Ковчег Заповету, Брама Небесная, Зорка Ранішняя, Оздоровление хворых, Притулок грешных, Полегка мигрантов, Сутешальница засмученных, Успомога християнов, Королева ангелов, Королева патриархов, Королева пророков, Королева апостолов, Королева мучеников, Королева веровызнавцев, Королева паннов, Королева всех святых, Королева без греху першородного зачатая, Королева у неба взятая, Королева Ружанца Святого, Королева семьев, Королева супокою, Королева Беларуси, Королева свету, Баранку Божию, який береш на себе грехи свету, Баранку Божию, який береш на себе грехи свету, Баранку Божию, який береш на себе грехи свету, молися за нас, Святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица. В потребах не погарджай молением наш, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О, Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас дорожи. Сыну Своему нас отдавай. Памятаю, Найсвятейшая Панна Мария, что николи не здаралася, каб покинула того, кто до Тебе утекая. Тебе на допомогу клича Твоей опеки просить.
Гэтым даверам натхнённы да Цябе, у Панна над паннамі, і Маці наша, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О, Маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Таямніцу сакраме. Тратить моц старое право, бо ўжо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе, Богу вечному у Троицы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся, Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покину нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таемницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували у себе плен Твоего откупления, які живешь и владаришь на веки вечные. Амен. На имя Христова, хай буде прославлено наисвятейшее сердце Иисуса, хай буде прославлена наидорожейшая кровь Иисуса, хай буде узвеличен Иисус Христос у наисвятейшем сакраменте, хай буде прославленный Дух Святый Сутешитель, хай буде ушанована наисвятейшая Панна Мария, хай буде ушанована Яе святое и беззаганное зачатие, хай буде ушанована полное хвалы Его неба взятие, хай буде ушанована имя Марии Панны и Мати, хай буде ушанованный святый Юзеф, Яе пречистый обранник, хай славится Бог у своих анелах и у всех святых.